Добра не было ніколі. Давайце глядзець праўдзе ў вочы. І свабодных выбараў не было больш за 30 гадоў. Я думкамі знаходжуся, безумоўна, ў Беларусі, бо гэта мая радзіма, гэта проста згублены час і згубленыя магчымасці для такой вялікай колькасці цудоўных, таленавітых, яскравых асобаў, беларусаў, якія могуць ствараць не толькі сённяшні дзень, але ствараць будучыню. Сёння госць праграмы ў Ютубе беларускай службы польскае радыё, наша калега з тэлеканала Белсат, журналіст Кацярына Андрэева, якая была таксама палітзняволенай рэжыму Лукашэнкі. Цяпер яна з намі тут, у Варшаве, на свабодзе. Кацярына, я на вас гляджу, мне цяжка нават паверыць, што вы прайшлі турму. Як вы вярнуліся да жыцця? Дзякуй вялікі за запрашэнне на гэтую размову, Віктар. Так, сапраўды, было вельмі шмат часу ў турме, 5,5 гадоў, і яшчэ вельмі мала часу на волі. Толькі 3 месяцы, як я вызвалілася. Адаптацыя гэтая адбываецца ўвесь час, кожны дзень. Яна такая вельмі павольная, паступовая, і цяжка прызвычаецца не столькі нават да новай рэчаіснасці, якая, безумоўна, змянілася за гэтыя гады, але проста да жыцця на волі, да ўсіх гэтых штодзённых звычайных рэчаў, да руціны, якая была мне недасяжная ў турме, і трэба неяк аднаўляць навыкі вольнага жыцця. Вось гэта, скажам, займае шмат часу і шмат высілкаў такіх маральных, псіхалагічных намаганняў, каб неяк вярнуць сабе разуменне і светапогляд вольнага чалавека. Але вы ўсё роўна, як я разумею, знаходзіцеся думкамі ў Беларусі, вы сочыце за падзеямі там, вы працягваеце сваю журналісцкую работу. Так, я, на шчасце, маю магчымасць вярнуцца ў прафесію, вярнуцца, спадзяюся, ў хуткім часе ў рэдакцыю свайго тэлеканала на Белсат. Але я думкамі знаходжуся, безумоўна, ў Беларусі, бо гэта мая радзіма. Я вельмі ўдзячная Польшчы, польскім уладам, якія надалі мне міжнародную абарону, а таксама статус уцекача. Прытым я лічу сваёй, канешне, радзімай Беларусь, і лічу, што мушу зрабіць усё магчымае, вось гэты час, колькі б цяпер мы яго не мелі, і я, і увогуле беларуская супольнасць у выгнанні мусіць папрацаваць дзеля таго, каб Беларусь была вольнай, і каб потым, вярнуўшыся ў вольную Беларусь, мы мелі ўсё неабходнае, каб аднавіць жыццё там. Гэта жыццё культурнае, гэта жыццё незалежных свабодных медыяў, вось усё тое жыццё, якое мы бачым тут, у вольнай дэмакратычнай краіне. Думкамі не толькі з Беларусю і са сваімі бацькамі, але асабліва з маім мужам, журналістам Ігарам Ільяшом, які знаходзіцца цяпер у зняволенні, быў асуджаны на 4 гады, нібыта за дыскрэдытацыю Рэспублікі Беларусь. Але, відавочна, гэта было зроблена праз тое, што ён заставаўся верным сабе, свайму прафесійнаму і чалавечаму абавязку. Ён не пакінуў Беларусь, не з'ехаў нават тады, калі з'ехалі ўсе астатнія, і калі відавочна гэта было небяспечна. Таму я бязмерна паважаю ягоны выбар, але таксама хачу папрасіць усіх датычных да перамоўнага працэсу, хто чуе нас, палітыкі, гэта еўрапейскія актары, гэта чальцы амерыканскай дэлегацыі, якая вядзе перамовы з афіцыйным Менскам, зрабіць усё магчымае дзеля вызвалення не толькі майго мужа, але ўсіх беларускіх палітвязняў, якія дагэтуль перабываюць за кратамі, у тым ліку больш за 20 прадстаўнікоў медыяў яшчэ знаходзяцца дагэтуль у зняволенні. І я прашу зрабіць усё магчымае дзеля іх вызвалення. І як мага хутчэй, таму што кожны дзень у зняволенні гэта пакуты. Фізічныя, псіхалагічныя, гэта пакуты нашых сем'яў. І гэта проста згублены час і згубленыя магчымасці для такой вялікай колькасці цудоўных, таленавітых, яскравых асобаў, беларусаў, якія могуць ствараць не толькі сённяшні дзень, але ствараць будучыню.
Я не магу вас не спытаць, вось калі вы сядзелі ў калоніі, людзі, якія ў тым ліку там здзекаваліся з вас, яны рабілі гэта свядома, яны былі прыхільнікамі гэтага рэжыму Лукашэнкі. Ці гэта былі нейкія праяўленні такой не чалавечай, нялюдскай натуры больш? Псіхалагічны ціск з боку адміністрацыі калоніі я адчувала ўвесь час. На самым пачатку 21 годзе ён быў вельмі моцны і фактычна нясцерпны, і сапраўды было вельмі цяжка вытрымаць. А потым па меры таго, як павялічвалася колькасць палітзняволеных, ён то аслабляўся, то ўзмацняўся. Гэта ўсё залежала ад бягучага моманту, магчыма, ад палітычнага моманту, ад нейкіх знешніх указанняў, якія калонія атрымлівала ад сілавых структур. Але калі абагульваць, то так, псіхічны, псіхалагічны ціск я зазнавала ўвесь час, а фізічны ціск было некалькі выпадкаў, калі я зазнала такі ціск ад менавіта іншых асуджаных. Гэта, безумоўна, не палітвязні, гэта крымінальны кантынгент, які выконваў гэтыя загады адміністрацыі, каб нейкія бонусы для сябе здабыць. Гэта вельмі была распаўсюджаная з'ява ў жаночай калоніі. Я думаю, што яны нават не да канца разумелі, што яны робяць, проста слепа выконвалі загады. Такія людзі заўжды знойдуцца, нават да канца не разумелі, што робяць. Таму ці гатовая я прабачыць гэтых людзей? Не думаю, насамрэч. Ну, я не думаю, што яны варты таго, каб прабачаць увогуле. Я асабіста так пытанне не ставіў бы, бо ёсць такая прымаўка ў старым запавеце, што вока за вока, зуб за зуб, хаця ёсць і іншае з новага запавету, што падстаў другую шчаку. Але вось гэта тэма, мне здаецца, вельмі важная, таму што, разумеючы сітуацыю, мы можам даць нейкія рэцэпты. Вось сітуацыю Беларусі цяперашняя, на ваш погляд, паводле вашага вопыту, трымаецца на чым? На ідэйных прыхільніках рэжыму ці вось на такіх, прабачце за такое слово, тупых выканаўцаў? Я не ведаю, не бачыла Беларусі вельмі шмат гадоў, каб зрабіць нейкую выснову кампетэнтную. Але калонія — гэта сапраўды добры зрэз грамадства, дзе ўсе заганы і ўсе добрыя рысы сканцэнтраваныя максімальна. І вось тое, што я назірала там, я бачыла, калі казаць пра сістэму, то большасць я бачыла звычайных прыстасаванцаў. Скажем так, можна падзяліць умоўна на 3 групы. Першая група — гэта такія садысты, якім проста прыносяць задавальненне здзеквацца з людзей, і калі дзяржава дае ім карт-бланш, дазваляе нейкую канкрэтную групу пераследаваць, яны будуць гэта рабіць такім азартам. Другая група — гэта абыякавыя людзі, прыстасаванцы і кар'ерысты, якія гатовыя выконваць слепа любыя загады, ад каго б яны не сыходзілі, хто б не быў іх кіраўніцтвам на дадзены момант. А трэцяя група — гэта проста абыякавыя людзі, чыя хата з краю, як вядомая беларуская прымаўка сцвярджае. І вось такая хата з краю, таксама у яе можна, гэта як табула раса, як белы ліст, у яе можна ўкласці ўсё, што заўгодна. Гэта вот такая пустая галава, якую можна начыніць чым заўгодна. Таму я лічу, што ўсе гэтыя 3 групы прадстаўляюць, безумоўна, небяспеку для свабоднай краіны. Што з гэтым рабіць? Як выходзіць з гэтай сітуацыі? Гэта будзе, я думаю, абмяркоўвацца людзьмі кампетэнтна, калі мы ўсе будзем мець магчымасць вярнуцца ў Беларусь, у свабодную Беларусь. У сувязі з гэтым я не магу не спытаць у вас пра такі аспект. Многія людзі, якія былі вымушаны з'ехаць з Беларусі ў 2020 годзе і пасля, яны пачынаюць тут, у прыватнасці ў Польшчы, настальгаваць. Некаторыя нават гавораць, што, маўляў, ды ўсё было добра. Чаго я туды пайшоў, на тую там плошчу ці на праспект? А шмат такіх людзей? Такія людзі ёсць, так. Просто мне не Я не ведаю, сустракаліся. наколькі іх многа, але яны ёсць. І гэта не то, што там стакгольмскі сіндром. Некаторыя гавораць, што проста іх усё задавальняла, аказваецца. І я задаюся пытаннем, справа ў тым, што
там быў той рэжым, які ўжо існаваў дзесяцігоддзі, і ён быў сапраўды накіраваны супраць многіх свабод. І тыя людзі, які сёння трохі крывадушнічаюць, што ім было добра, на самай справе яны б не пайшлі на плошчу ці на вуліцу, праспект, калі б ім было сапраўды добра. Дык вось я хачу у вас спытаць, што б вы сказалі гэтым людзям, таму што мне здаецца, што гэта ўжо становіцца такім у пэўным сэнсе нават прапагандысцкім наратывам, што ўсё ж было добра. Добра не было ніколі. Давайце глядзець праўдзе ў вочы. І свабодных выбараў не было больш за 30 гадоў у Беларусі. І правоў чалавека таксама там з другой паловы 90-х не назіралася. Пры Лукашэнку свабоды і нормы таго, што можна лічыць нормай па мерках еўрапейскіх дзяржаў, і не было. Мы ўсе, калі жылі ў Беларусі, нейкім чынам прыстасоўваліся і адаптаваліся да існуючых рэаліяў. Іншая справа, што ў 20-м годзе, якая была навелла, гэта выкарыстанне такой хвалі гвалту і такой інтэнсіўнасці, такога градусу гвалту, да якога беларусы не былі гатовыя, не былі падрыхтаваныя папярэднім досведам. Гэта вельмі нармальна, калі людзі абіраюць сябе, калі людзі абіраюць бяспеку, калі людзі абіраюць нармальна уладкаванае жыццё на волі. Ніхто не мусіць хацець ісці ў турму. То бок ніхто не мусіць быць такім добраахвотным пакутнікам. Правільна? У нас жа еўрапейская ментальнасць. Усё ж, таму я лічу гэта вельмі добрым і нармальным, калі людзі выбіраюць сваю бяспеку. Добра не было ніколі. Калі людзі гэтыя выходзілі, яны выходзілі за сваю свабоду. Гэта нельга адмаўляць. Іншае, што яны не былі гатовыя да такой інтэнсіўнасці гвалту. І гэта таксама нармальна. То бок, праўда, яна і там у гэтым выпадку. І гэтыя людзі маюць сваю рацыю і сваю праўду. А іншае, гэта тое, што заўжды ёсць і тая частка грамадства, якая гатовая была прыняць гэтыя пакуты, у тым ліку мае калегі, якія за сваю працу, за выкананне сваіх прафесійных абавязкаў трапілі на доўгія гады за краты. Дзякую вам за тое, што сёння прыйшлі ў студыю беларускай праграмы «Польскае радыё». Мы жадаем вам перш за ўсё здароўя і каб выйшаў на свабоду ваш муж Ігар Ільяш. А я напомню, што сёння нашым госцем была наша калега з тэлеканала «Белсат» Кацярына Андрэева, яшчэ нядаўна палітзняволеная рэжыму Лукашэнкі, а з ёй размаўляў для вас я, Віктар Корбут. Усяго добрага. Дзякуй вялікі за гэтую размову, Віктар. Было вельмі цікава. Я спадзяюся, нашым слухачам таксама гэта было карысна і цікава. Дзякуй.